Поважанные спадарыни и спадары, поважанные земляки, дорогие белорусы, надыходзіць 25 сакавік, наша вялікае нацыянальнае свята, Дзень волі. Віншуе нас усіх з гэтым святам. Яно абазначае перамогу беларускай нацыянальнай ідэі. Все тыя паўстанні 19 стагоддзя, вся тая барацьба, усе тыя ахвяры, якія былі аддадзены за незалежнасць і за волю Беларусі, яны вянчаліся поспехам 25 сакавіка 1918 года. Гэта абазначала перамогу беларускай нацыянальнай ідэі. Усё, што звязана з незалежнасцю Беларусі, мы, беларусы, павінны святкаваць ва ўсім свеце. Гэта вельмі важна, таму што гэтыя святы яднаюць беларускую нацыю. Яны яднаюць нашу салідарнасць. Незалежна ад таго, да якіх партый мы адносімся, як мы адносімся да розных рэчаў, рознай палітыкі, але незалежнасць і воля, яна яднае нас усіх. Таму абавязкова святкуйма гэтыя вялікія даты. А гэта даты такія: 25 сакавік 18 года і 25 жнівень 91 года, калі была рэалізавана тое, што было засведчана ў 17 годзе. Была створана дзяржава Беларуская Народная Рэспубліка. Але рускія бальшавікі, якія напалі на Беларусь, яны не далі магчымасць развіцца Беларускай Народнай Рэспубліцы. Але незалежнасць незнішчальная. Ужо адбылося нараджэнне, ужо адбылася дэкларацыя, ужо было засведчана, што Беларусь ёсць і будзе. І вось тут я хачу звярнуцца да нас усіх беларусаў, і асабліва да тых беларусаў, якія ваююць ва ўкраіне за волю Украіны і волю Беларусі. Я быў не раз ва ўкраіне, быў у Бахмуце, ведаю многіх ваяроў, начаваў з імі в адной казарме, быў там не адзін раз. Многія з іх не жывуць, вечная ім памяць. Але памятайма, што цяперака рашаецца лёс нашай незалежнасці. І не толькі незалежнасці Украіны, але незалежнасці Беларусі і фактычна лёс усей усходняй Еўропы. Мы павінны перамагчы. Украіна павінна перамагчы. І беларусы, ваяры, якія там ваююць, ваюйма за перамогу. Перамога павінна быць за намі. Расейская чума павінна быць знішчана. Это чума, якая пагражае ўсяму свету. Беларусі, Украіне, ўсей Еўропе. Змагайцеся, браты, змагайцеся, і перамога будзе за намі. Віншую нас усіх. Віншую нас усіх з вялікім святам, з нашымі надзеямі, таму што толькі там у Беларусі свеціць наша светлая зорка, толькі там наш дом, там нашае шчасце. І таму набліжайма гэтае шчасце, змагаймася за яго і памятаем, што там наша будучыня. Жыве Беларусь, жыве вечна!